Гаворка ідзе пра тое, каб заняць адзін з найвышэйшых месцаў у радзе міністраў. Вось, ці гэта пазіцыя прэм'ера ці віцэ-прэм'ера да справах правядзення эканамічных рэформаў па каардынацыі іх. Вось, і таму сёння, калі мы пабачым, якія паўнамоцтвы маюць гэтыя людзі, гэта, безумоўна, не дазваляе рабіць такога рода справы. Таму я казаў пра неабходнасць ввогуле змены падыходу да працы Рады міністраў, надзялення паўнамоцтваў і перш за ўсё пра магчымасць прыцягнення да працы прафесіяналаў са сваёй каманды, а не праца з тымі людзьмі, якія будуць цябе прызначаны. Вось, так што тут гаворка ідзе пра тое, каб не толькі памясціць аднаго Романчука вось у тую вертыкаль, якая сёння ёсць, а па сутнасці пра тое, каб прыйшла каманда людзей, якія могуць рабіць рэформы, ведаюць, што такое рынкавая эканоміка, вось, і могуць выкарыстоўваць той патэнцыял дакументаў, канцэпцыяў, якія былі напрацаваны намі за апошнія гады. Но все ж таки Рада министров это такое размытая пропанова. Что конкретно? Может быть дорадцы? Я кажу, премьер-министр альбо вице-премьер. Они к вам сюда приходили или вы где-то? Нет, конечно, сюда они точно не приходят. А люди из Урады или из администрации? С администрации. И когда представились. У нас шмат людей есть, якія, ведаеце, я их нават у твар не ведаў, але яны представіліся, показали свои корочки, яны працуюць таксама, ну, кажуць, з топом беларускага кіраўніцтва. Так, а чему не называются имена, кто приходит? Яны попросили те? Яны попросили не об этом имена не называть, вось, ну и вось так, размова такая была, вось, она была нефармальнай. Вось, я думаю, калі там влада нават вы пачнеце іх пытаць, ці была такая размова, я думаю, што з вялікай верагоднасцю не скажуць, не, гэтага такога не было.